На Новогрудчыне працягваюцца работы над стварэннем сацыяльна-культурнага цэнтра для безбар'ернага развіцця моладзі з асаблівасцямі. Дзякуючы рэалізацыі мясцовай ініцыятывы, маладыя людзі атрымалі магчымасць займацца фізічнай культурай у камфартабельнай спартыўнай залі, адкрытай на базе філіяла тэрытарыяльнага цэнтра сацабслугоўвання насельніцтва Новагрудскага раёна ў аграгарадку Брольнікі. Першым масштабным мерапрыемствам, якое зладзілі на новых плошчах, стала «Спартландыя наперад за здаровы лад жыцця». Удзел у спаборніцтве прынялі некалькі каманд, у склад якіх увайшлі навагручанне з абмежаванымі магчымасцямі, а таксама іх землякі. Судзіла спартыўныя конкурсы кампетэнтнае журы. Маладыя спартсмены змаглі праявіць сваю спрытнасць у эстафеце на дваіх, бегавой размінцы і жабіным бегу. Усяго 10 эстафет.